Храналагічны шэраг падзей, звязаных са звяржэннем і забойствам Кейстута, прывёў даследчыкаў да высновы, што супраць вялікага князя была падрыхтаваная таемная змова, у якой удзельнічалі, акрамя Ягайлы, ягоныя паўнакроўныя браты. Толькі Скіргайла ў гэты час быў у інфлянтах, акрамя таго, кіраўніцтва Тэўтонскага ордэна і багаты віленскі мяшчанін Ганул Ганс, немец родам з Рыгі. На пачатку Кейстута звабілі з Вільні як мага далей на самы край дзяржавы на ўсход. Як? Проста там узбунтаваўся новгарад-северскі князь Дмітрый Карыбут, і гаспадар мусіў ісці яго уціхамірваць. Кейстут, як належыць вялікаму князю, выклікаў да ўдзелу ў карнай выправе удзельнага князя Ягайлу. Але той скіраваўся ў іншы бок, менавіта ў Вільню, дзе ягоныя прыхільнікі ўжо захапілі замак. Ганул – цікавая асоба, пра якую захавалася даволі шмат інфармацыі, бо Ягайла пасля ўдалага замаху пра яго не забыўся і прыблізіў да сябе. Ганул стаў намеснікам Вільні, удзельнічаў у перамовах Ягайлы з крыжакамі на востраве Дубіса ў 1382 годзе, быў у складзе шлюбнага пасольства Ягайлы у Польшчу і ў Венгрыю. Паводле Сімковіча, гісторыка Сімковіча, пазней ён перабраўся ў Кракаў, а ягоныя нашчадкі ўжо выступалі ў дакументах як шляхта. У пэўным сэнсе вінаватым у страце Вільні быў Вітаўт, пакінуты за гаспадара, пакуль бацька знаходзіўся ў паходзе, не дапільнаваў. Праўда, замах адбыўся тады, калі ён знаходзіўся па-за межамі сталіцы. Паводле летапісцу вялікіх княжоў літоўскіх, Вітаўт адразу пасля страты Вільні паслаў ганца да бацькі, і той з Новгарад-Северска павярнуў назад у Літву. Калі ж Вітаўт даведаўся, што Ягайла выступіў на трокі, а яму спяшаецца з дапамогай ордэнскі вайсковы аддзел, то разам з маці скіраваўся ў сваяродавае валаданне Гародню, дзе чакаў бацьку. Неўзабаве туды прыбыў Кейстут з дружынай, адправіў жонку ў Берасце далей ад тэатру вайны, а сам паспяшаўся ў Жамойць набіраць дапаможнае войска. Ордэнскі храніст Віганс Марбурга запісаў, што калі Вітаўт страціў Вільню, то даў бой Ягайлу каля сценаў і пацярпеў пры гэтым паразу. Пра гэта храніст зрабіў два запісы. У адным напісаў, што палягло 1000 вояў з абодвух бакоў, а Вітаўт, разбіты з вялікім сорамам, пайшоў у далёкую айчыну. У другім запісе ён ужо пісаў пра 300 загінулых ваяроў. Беларуска-літоўскія летапісы пра такую сутычку, пра такі бой нічога не пішуць. Храналогія гэтых імклівых падзей па-рознаму вызначаецца даследчыкамі, але розніца адносна невялікая. Кейстут выступіў у паход супраць Карыбута ў апошнія дні траўня 1382 года. Ягайла прыбыў у Вільню каля 12 чэрвеня. Потым вялікі маршал Тэўтонскага ордэна Куна фон Гатштайн з войскам падышоў пад трокі 6 ліпеня. Менавіта ў гэты дзень маршал і некаторыя ордэнскія чыны заключылі з Ягайлам перамір'е яго маці і братамі на 2 месяцы. Менавіта гэтая падзея сведчыць, што Ягайла не меў ілюзій адносна Тэўтонскага ордэна. Маршал у гэтым перамір'і абавязваўся не падтрымліваць ніякіх кантактаў ні з Кейстутам, ні з ягонымі сынамі. Таму на пісьме Ягайла ўзяў гэта абавязацельства, бо разумеў, што задачай ордэна, мэтай ордэна з'яўляецца пасеяць раздор паміж ліцвінскімі князямі. Па сведчанні ордэнскага храніста Віганда, калі вялікі маршал набліжаўся да трокаў, Ягайла нават не быў пэўны, ці на дапамогу яму ідзе ты маршал, а не Кейстуту, таму адступіў ад горада. Але вялікі маршал яго запэўніў, што прыйшоў памагаць яму, і таксама заключыў з Ягайлам перамір'е. Перамір'е мела на мэце таксама даказаць Ягайлу, што ордэн на яго баку, ці прынамсі застанецца нейтральным падчас вайны з Кейстутам. Акрэсленага перамір'ем тэрміну 2 месяцы аказалася дастаткова, каб канчаткова вызначыць пераможцу ў вайне паміж дзядзькам і пляменнікам. Давно распачаты і ўмела раздзьмуханы ордэнскім кіраўніцтвам канфлікт паміж князямі-думвірамі перайшоў у гарачую фазу. Справа мела вырашыцца на полі бою.